Вітаю, check the sound, and sway dry. Все, бачу, што нешта працуе. Оу, выдатна нават працуе. Толькі мяне чамусьці ўсё падвісае. Ладно. Спадзяюся, што паправіцца ўсё гэта ў нас з цягам часу. Так, ну што, сёння мы працягваем чытанне. Дакладней кажучы, я працягваю свае практыкаванні. Вы, калі хочаце, працягваеце свае слуханні. Алёна Беланожка. Чемодан з кракадзілавай скуры. Частка другая. На чым мы скончылі учора? Учора мы скончылі на тым, што Аліна завітала да свайго каханага. Вітаю, Рэйні. Вось, і забрала яго ад бацькоў, сказала, што кахаю, люблю кахаю, не даш зарэжу. Вось. Яны выйшлі з хаты. Ну і вось, зараз будзем працягваць. Ледзьве зачыніліся дзверы ліфта. Дзіма паглядзеў на Аліну тым позіркам, якім у фільмах звычайна ахвяры глядзяць на антыгероя, і спытаўся: «На што ты прыехала? Што гэта за цырк?» «Шапіто. Толькі гэта не пра нас. Гэта афіцыйная прапанова рукі і сэрца. Ты ж сам казаў, што табе дужа падабаецца маё не ў брыво, а ў вока. Ці як там? Але ж я не гэта меў на ўвазе. Я не стралок, зразумела, як зразумела». «Дык ты што, сур'ёзна? Ты што, сапраўды мяне кахаеш?» Ну. Ты добра ведаеш, што я не веру ў такую з'яву, як каханне. Чаму тады менавіта я стаў ахвярай твайго неўтаймаванага жадання завесці сабе мужа? Ну, тут вельмі ўсё проста. Я выходжу ў свет, а ў свеце усе па парах. Мадамы майго ўзросту даўно пабралі шлюб. Хто з кім? Абы хто мяне не задаволіць. Перш за ўсё мне патрэбна, каб я з маім сужанцам гарманічна выглядала побач. І вось я з маімі дызайнеркамі і стылістамі селі, пераглядзелі некалькі соцень фотаздымкаў і сышліся на тым, што ты вельмі добра дапасуешся да мяне. Проста ідэальны малюнак з усіх пунктаў погляду. Па-другое, канешне, патрэбна, каб мой сужаны быў публічнай фігурай, але гэта робіцца дужа проста. Нават малпа можа быць тэлевядучай, калі над ёй працуе таленавітая каманда крэатыўшчыкаў. Я нармальна патлумачыла? Так, але... Ну ладно. Можаш крыху паламацца ў першы раз усё-ткі. А я пакуль раскажу табе і нашу праграму на сёння. Мы едзем у рэстаран, прадстаўляем цябе маёй творчай суполцы, і ты паказваеш усе свае навыкі моўнай актыўнасці і мужчынскай абаяльнасці. Я тут даведалася пра сваіх сакрэтных агентаў, што ў кампаніі сяброў ты бываеш дужа гаваркі, проста душа кампаніі. Дык вось, мае сябры, гэта твае сябры, проста расслабся і атрымлівай асалоду. Сёння ж і выберам дату вяселля. А таксама прыкінем, куды цябе уладкаваць. Ёсць адзін цікавы праект у распрацоўцы. Дзіма змоўк. Звычайна, у прысутнасці Аліны ён губляўся і перш, чым нешта сказаць, доўга ўзважваў кожнае слова ды выбудоўваў фразы ў галаве. Аліну гэта то раздражняла, то весяліла. Аднойчы пасля доўгіх разважанняў Дзіма выдаў: «Ты душыш мяне сваёй харызмай, яна важыць усе 100 тонн». Аліна прыгадала гэтыя словы, бо мела звычку доўга памятаць тое, што яе раззлавала. Увогуле, яна лічыла сябе мяккай і пяшчотнай. І вось што, забудзься пра тое, што на цябе цісне мая харызма. Цяпер адзінае, што можа табе ціснуць, гэта за дужа шчыльныя плаўкі, а ўсё астатняе няхай цябе не хвалюе, сказала Аліна, адкрываючы дзверы свайго буцефала. Сядай. Цікава, на што ты разлічваеш. Хлопец спыніўся каля аўтамабіля і вагаўся, сесці ў салон ці збегчы ад нечаканай і бескампраміснай нявесты. Я разлічваю на твою згоду, мой дарагі, бо гэта вельмі карысная здзелка, у тым ліку і для цябе. Ты за проста так атрымліваеш цэлы 100 з бонусаў. Дакладней, не за проста так, а за сваю незвычайную прыгажосць.
ад цябе толькі трэба усміхацца фотакарам, калі мы будзем крочыць побач фотакарэспандэнтам, як я зразумеў, а таксама рабіць тое, што прыдумаюць мае піяршчыкі. Я не хачу. Ну не панікуй, ніхто не збіраецца выстаўляць цябе дурнем. У цябе будзе вельмі пазітыўны і цалкам станоўчы вобраз. Давай, Мотус, не аднеквайся. Разумею, першы раз страшна, але чым раней мы гэта зробім, ты лепш за ўсіх. З узростам у людзей... Дарэчы, з узростам таксама падыходзіць, але окей. З узростам у людзей з'яўляюцца звычкі, ад якіх вельмі цяжка пазбавіцца, а змірыцца з імі бывае проста нерэальна. Таму трэба хутка жаніцца і выпрацоўваць звычкі разам, каб яны былі тоеснымі. Так мы можам амаль без скандалаў дэкрыт прыцерціся адзін да аднаго. Аліна уціснула Діму ў аўтамабіль, села побач, націснула на газ і пачала вырульваць за лужыны. Я яшчэ не скончыў універсітэт. Нашто табе патрэбны муж без адукацыі? Ты ж сама казала. Дыплом мы табе купім. Галоўнае ж не тое, што напісана ў дыпломе, а тое, як ты умееш карыстацца крыніцамі інфармацыі. Практыка. На каго ты вучышся? На менеджера. Выдатна. Купім табе дыплом і стосік спецыялізаванай літаратуры. Будзеш чытаць перад сном. Глядзіш і вывучышся, калі і праўда хочаш. Я не гатова прачынацца з табою адным ложку. Гэта не праблема. У маёй невялікай кватэрцы цэлых 4 пакоі. Будзем спаць у розных, пакуль ты да мяне не прывыкнеш. А як захочаш завесці сабе хамяка, мы яму таксама прызначым асобны пакой. Навошта мне хамяк? І праўда, хто за ім будзе глядзець? Я амаль не бываю дома, у мяне дужа многа спраў. А ў цябе будзе вельмі насычаны графік, так што нават і не ведаю, калі мы зможам з табой апынуцца ў адным ложку. Бачыш, тваёй цнатлівай чысціні ніхто не пагражае. Канешне, я не магу паклясціся на кулінарнай кнізе, што буду кожны дзень варыць табе рытуальны боршч. Магу толькі паабяцаць, што заўсёды буду з табой шчырая, як цяпер. Ну, што за лужыны, ідзі ціха, мать, трэба зноў ехаць і мыць машыну. Аліна зразумела, што дарма выпіла столькі кавы, якую з прычыны тахікардыі ёй спажываць было ніяк не можна. Рукі калаціліся, сэрца выскоквала з грудзей, перад вачыма мільгалі зялёныя зорачкі і адна чырвоная. Альдабаран, падумала Аліна і пасміхнулася. Дзіма з хвіліну моўчкі назіраў за Алінай, а потым шумна ўздыхнуў і выдаў. Мяне ёсць дзяўчына, і мне з ёй добра. Ведаю, спакойна прамовіла Аліна. Яе завуць Таня, яна добра спявае, пару гадоў таму нават заняла 3-е месца на гарадскім конкурсе Lady Metal Death. Ну, ці нешта падобнае. Якія-небудзь яшчэ сацыяльныя прыкметы ў яе ёсць? Я не бачыла яе фота, не было часу паглядзець, хаця мае агенты ўжо выралі ці не сотню здымкаў. Інтэрнэт – гэта нашае шчасце і пракляцце, усё можна адшукаць. Мне стане добра, і я не хачу рваць гэтыя адносіны. Ты глядзіш. Успомні, даражанькі, што ты мне пісаў у лістах? Я люблю цябе, з табой адчуваю сябе шчаслівым. Гэта проста словы. За словы трэба адказваць. А то мы спачатку перастанем адказваць за словы, а потым за ўчынкі, а затым паўсюль настане агульны беспрасветны камунізм. Ты гэтага жадаеш? Я жадаю быць шчаслівым, аміга. Ну вось і добра. Давай навучымся адказваць за свае словы, бо яны дужа дорага абыходзяцца публічным людзям. Я ж ведаю, я гэтым зарабляю. Мы з табою арганізуем шчаслівую сям'ю, а Таня лёгка можа стаць тваёй палюбоўніцай. Я гэта. Ну як? Ну як жанчыны бываюць палюбоўніцамі? Табе працэс расказаць? Зато я буду ведаць, з кім ты спіш, апроч мяне. Ці проста, з кім ты спіш, бо не уяўляю, калі мы з табой дабяромся да ложка. Привет, сюріто. Мокрая шэрая траса і напаўраспранутыя дрэвы, што абступалі яе шчыльным масівам, прабягалі паабапал аўтамабіля і знікалі ў вільготным шэрым паветры. Дружны падаваўся зыбкім мроевым, простенькім сном, што забываецца на другой хвіліне пасля абуджэння. Дзіма курыў, Аліна выстуквала на рулі рытм песенкі, якая гучала з калонак. Першая частка імпрэзы завяршылася больш-менш удала, і наперадзе была другая, вельмі сур'ёзная і цалкам непрадказальная. Знаёмства Дзімы з калегамі па творчым цэху. Менавіта яны ў канчатковым выніку павінны былі вынесці свой прыгавор, ці здатны Дзіма да работы ў шоу-бізнесе.
Хаця, канешне, наўрад ці гэта паўплывала б на рашэнне Аліны пакінуць Дзіму каля сябе. Меркаванню калег Аліна давярала не канчаткова і не поўнасцю, бо добра ведала іх зменлівасць. Сярод іх было поўна абібокаў, алкаголікаў і свалаты. Кожны з іх, узяты паасобку, мог бясконца скардзіцца на складаны лёс і на дзіва лёгка плесці інтрыгі супраць сваіх жа таварышаў. Аднак усе разам яны аказваліся незвычайна таленавітым арганізмам, які мог месяцамі нічога не рабіць, а потым уключыцца, за 2 сутак напісаць песню, за тыдзень зняць відэакліп, дамовіцца з тэлеканаламі і радыёстанцыямі па ратацыі ў прайм-тайм, арганізаваць дзясятак канцэртаў і на гэтым зарабіць столькі грошай, каб яшчэ некалькі тыдняў хадзіць па клубах і рэстаранах ды строіць дурня. Дурнястроенне было звычайным станам творчага цэху. Вяселлі і разводы, кароткія амурныя паходжанні, плагіят са стаяннем на каленях і вымольваннем даравання, выпіванне на брудершафт, непрыстойныя прыпеўкі, світанні ў адным ложку з тым, у каго апоўначы ляцелі пракляцці і рэстаранны крышталь. Усё гэта зараджала іскрыстымі ідэямі, рыфамі ды мелодыямі і мела назву «Творчы працэс». Дзіма ўяўляў сабе творчы працэс дужа туманна, і Аліна вырашыла пакуль не пасвячаць яго ў дэталі. Праз 15 хвілін Аліна спыніла буцефала каля густых зарасцяў, усміхнулася і сказала: «Кавун, хутка вярнуся». Вярнуцца хутка ў Аліны не атрымалася, бо не паспела яна зашпіліць маланку на штоніках, як нехта вялікі і дужы накінуў ёй на галаву пыльны смярдзючы мех, заціснуў рот і пацягнуў у глыбіню лесу, дзе запхнуў у аўтамабіль, што невыносна смярдзеў саляркай, і, не зважаючы на гучны лямант ахвяры, павёз прэч ад месца выкрадання. У той жа самы час побач з Дзімам на сядзенні кіроўцы плюхнуўся чарнавокі мужчына, прышпіліў рэмень, заблакіраваў дзверы і павярнуў ключ. Ты хто такі? – закрычаў Дзіма. Хочаш, каб твая дама засталася жывенькай і адносна цэльненькай? Маўчы і не супраціўляйся. А лепш усміхніся, бо наперадзе стаяць даішнікі, – сказаў мужчына і націснуў на газ. Аліна зажмурылася ад промня святла, скіраванага ёй проста ў вочы, адкашлялася і прыбурчала: «Хоць бы мех выпылілі, ці што?» Потым яна зрабіла крок наперад, таму што прывыкла заўсёды ісці на святло, і пачула мужчынскі хрыплы голас, які загадаў: «Стаяць, мілая!» «Я вас не ведаю, дакладна вы мяне не ведаеце, я зусім не мілая», – прамовіла Аліна і чмыхнула. «Будьце здаровенькай. Усе жанчыны мілыя да тае пары, як не пачнуць блытацца пад нагамі ў сур'ёзных мужчын і змешваць ім карты». «Ну што такога я зрабіла гэтым разам?» – з цікавасцю папыталася Аліна. «У каго я скрыла рыфму? Хто не спіць начамі? Хто абрынуўся ў дэпрэсію? Хто складае план помсты? Ой, я ўся у нецярпенні». «Дзе грошы?» «Якія грошы?» Аліна адчула, якія вочы робяцца круглымі. Звычайна яна ўмела сябе кантраляваць, але тут нічога не змагла зрабіць з арганізмам і праз некалькі хвілін стала падобная да бадзёрай савы. «Вялікія грошы. Ты ведаеш, пра што я кажу». «Нават не магу уявіць». «Не скажаш?» «Ну як я магу сказаць тое, чаго не ведаю?» Мужчына засмяяўся і накіраваў святло ліхтарыка ўгару. Дзяўчаты, дзявочая памяць, разумею. То напруж гіпоталамус свой, давай мяняцца. Ты мне скажаш, куды схавала грошы, а я табе аддам вось гэта». Мужчына дастаў з кішэні Арчыбальда і сунуў цацку Аліне пад нос. Аліна абурылася. «Што вы мне тыцкаеце ў твар гэтай забаўкай? Пакіньце сабе, мне іх дзясяткамі прыносіць у цэнтр. Я не бачыла вашых грошай». «Маленькая злая дзяўчына. Чаму навокал так многа злых дзяўчат?» «Ну добра. Раз гэтая плюша табе недарагая, то ў мяне ёсць аргумент, які цябе зацікавіць». Мужчына выключыў ліхтарык і адчыніў дзверы. У дзверы укулілася знаёмая постаць у касцюме. «Вось твой сябар. Выехалі разам». «Дзіма?» Аліна кінулася да хлопца і пачала выціраць рукавом яго скроні, па якіх цяклі тонкія струменчыкі крыві. «Табе балюча?»
Марпусик. Пусик. Вітаю. Расскажи мне, калі ласка, у 2 словах, што тут адбываецца і чаму мяне толькі што білі 2 здаровыя мужыкі з-за нейкіх грошай. Хачу удзельнічаць у працэсе не толькі фізічна, так сказаць, у форме баксёрскай грушы, а яшчэ і ментальна-тэматычным чынам. Паспрабаваў аджартавацца Дзіма, які выглядаў вельмі разгубленым. Дзіма, клянуся, не ведаю, што тут за шапітой, чаго ад мяне хочуць. Мужчына, што ўвесь гэты час моўчкі назіраў за такой пяшчотнай сустрэчай, падаў голас. Вось што, мілыя мае, пакуль хто-небудзь з вас не ўспомніць, куды вы схавалі 5 мільёнаў еўра, будзеце сядзець тут. Вартоўня утульная, цёплая. Падурэйце, у дочкі мамкі пагуляйце са звярком. Мужчына кінуў Аліне Арчыбальда. Я заўтра прыеду, у мяне, на жаль, няма часу адпачываць тут з вамі. Спадзяюся, што да заўтра часовая амнезія вас адпусціць. Ой, ледзьве не забыўся. Здайце мне свае тэлефоны, піянеры, а то я вас ведаю. Званіць сябрам пачнеце ці прасіць дапамогу аўдыторыі. Нам гэта зусім не патрэбна. Знадворку вас сцерагуць, так што спрабаваць збегчы не раю. А я пакуль паспрабую дазваніцца да вашых калег. Можа, нешта высветліцца і без вашага удзелу. З гэтымі словамі мужчына схаваў у кішэню Алінін і Дзіму мабільнікі і закрыў за сабой дзверы на свіронкавы замок. Дзіма, даруй мне, калі ласка, я нават не магу здагадацца, хто б гэта мог быць. Можа, тут ёсць электрычнасць, трэба ўключыць святло. Бачыш, вокны зачынены і дошкамі пазабіваны. Аліна памацала далонямі па сценах у пошуках выключальніка рубільніка ці проста чырвонай кнопкі, якая пры ўздзеянні пэўнай сілы магла б прымусіць загарацца нешта падобнае да лямпачкі. Знайшоў! Радасна ўскрыкнуў Дзіма. Лямпа, як у бабулі маёй, нават запраўленая. Затрымцеў агеньчык запальнічкі, дзынкнуў шкляны каўпак лямпы і праз некалькі хвілін у цьмяным асвятленні палонныя змяглі разглядзець памяшканне, у якім ім належала правесці пэўную частку свайго жыцця. Прычым правесці дужа дыскамфортна. У доміку была драўляная падлога, стол без абруса, спружынны ложак і печ. Я у такіх абставінах 5 гадоў у інтэрнаце пражыў, калі што. Дзіма падышоў да ложка, асцярожна прысеў на яго і спытаўся, больш нават у сябе, чым у Аліні. Чым у Аліны? Цікава, каму мог спатрэбіцца гэты дамок для рамантычных спатканняў, ты яшчэ з газай па самае горліка запоўненае палівам. Не ведаю, можа гэта жарт. Праз пару гадзін адчыняцца дзверы і сюды ўваліцца кампанія маіх абармотаў з кветкамі, шампанскімі крыкамі «Сюрпрайз!». Калі гэта жарт, то дужа праўдападобна, бо білі мяне вельмі натуральна, каб толькі ныркі засталіся цэлымі. Дзіма памацаў спіну і скрывіўся ад болю. Аліне стала прыкра. Дзіме папсавалі настрой, а галоўнае – твар, бо з драпінамі і парай сіняку першая фотасесія, запланаваная на сёння, магла адбыцца толькі пры наяўнасці добрага грымёра, а Алініны грымёры усе да аднаго былі задзейнічаны на здымках. Яна ўздыхнула. Спадзяюся, што твая самая галоўная частка цела засталася некранутай. Што ты маеш на ўвазе? Тое, што робіць мужчына мужчынам. Кадык, канешне. Не, кадык на месцы, усміхнуўся Дзіма. Аліна наблізілася да Дзімы, даследавала яго шыю. Ёй падабаліся мужчынскія шыі, асабліва кадыкі і сонныя артэрыі. Яна любіла казытаць іх пэндзлікамі і кусаць, але ў іншых абставінах. Між бярвенняў пад самай столлю нешта бліснула. А ну пасунься, загадала Аліна, узлезла з нагамі на ложак і, падчапіўшы мох кіпцюрыкамі, выцягнула на свет бессаромнае вока маленькай скрытай відэакамеры. Дзіма свіснуў. Не свішчы, грошай не будзе, нас здымаюць. Ведаеш, што гэта азначае? Мы маглі патрапіцца, прычым без права на рэабілітацыю. Неяк я пасля актыўнай ночы знайшла падобную прыладу ў сваім маскоўскім гасцінічным нумары, і ў мяне толькі коштам вялікіх намаганняў атрымалася пераканаць журналюк, што тое, што мы там з маім знаёмцам рабілі, гэта новы напрамак гімнастыкі на стыку каланетыкі, ёгі і бабслею.
Зуб даю, гэта камера тут не адна. Давай шукаць. Дзіма падняўся з ложка, прытрымліваючыся за правы бок, зазірнуў пад стол і адразу ж выцягнуў адтуль яшчэ аднаго жучка. Пасля акуратнага і метадычнага пошуку па перыметры хацінкі было знойдзена яшчэ 3 відэакамеры, 2 мікрафончыкі ды мышалоўка. Вось вылюдкі, мышэй забіваюць, абурылася Аліна. Яна раззлавана пацягнула Арчыбальда за лапу. Лапка адарвалася і павісла на чырвоным дроціку. Пачуліся кароткія гудкі. Дзіма выхапіў звярка з рук Аліны, шпурнуў у печ, а сам скочыў за ложак і пацягнуў Аліну следам. У печы пачуўся кароткі выбух, выпала юшка, домік зацягнула дымом. Ну што за скнары, пакрыўджана ўздыхнула Аліна, разганяючы дым. Нават узрыўчаткі пашкадавалі. Няўжо мой кошт з вамі дзякі? Далі бог, крыўдно. Хутчэй за ўсё нас проста хацелі папярэдзіць. Давай падумаем больш дэтальна, аміга, каму ты магла зрабіць выпадковую непрыемнасць. Да я не ведаю, кажу табе. Я ў Мінску не была ўжо ці не з месяц. Усе справы пакінула на Мікіту. Яны там разам знялі ролік для аднаго гурта. Вось мусілі на днях скончыць монтаж. А твой Мікіта не мог тебе абставіць, падрабіць подпіс пад паперамі, каб ты магла каму-небудзь крута вінная? Мікіта не такі ўжо і лапух. Ён не будзе пілаваць сук, на якім сядзіць, растапырыўшы лапы і хвост. Дзіма закурыў. Аліна змоўкла. Ложак быў дужа цвёрды. Сядзець на ім чыстая пакута, а ляжаць і тым больш. Аліна пакруцілася і спытала: ты не памятаеш, як доўга цябе сюды везлі? Я ж была ўся запакавана ў мех, як той камбікорм, нічога не памятаю. Цяжка сказаць. Мяне даставілі на тваім буцефале. Спачатку па трасе, там былі нейкія вёскі з аднолькавымі названнямі: Зарэчча, Заполле, Закустоўе, Замастоўе, а потым з трасы звярнулі ў лес, нечым па галаве заехалі, потым білі двое, адзін такі чарнявы, другі маленькі, лысенькі, пыталіся, дзе грошы. Не ведаю ні чарнявых, ні лысенькіх. Баліць? Аліна дакранулася да правай скроні Дзімы, дзе драпіна была асабліва маляўнічай. Баліць. Не прабірай руку, яна ў цябе халодная. Мне заўсёды рукі халодныя. Мой кузен кажа, што ў сапраўднай лэдзі рукі павінны быць заўсёды халодныя. І галава таксама. Гэта ён правільна кажа. У цябе прыгожы твар, о. Заўтра гэты твар мусіў з'явіцца ў свецкай хроніцы. Памаўчы, калі ласка, толькі руку не прабірай. Аліна ўладкавалася, паклала Дзіму галавой сабе на калені і змоўкла. Яна пачувалася няёмка. Не таму, што за яе гэтаму хлопцу балюча і нічога не зразумела, а таму, што не яна рэжысёр, сцэнарыст і проста жудасная выдумляльшчыца стала арганізатарам выкрадання з выцісканнем грошай. Нехта скраў яе ідэю, якую Аліна агучыла на адной з нарад творчага цэху. Схапіўшы бутэльку шампанскага, яна тады ускараскалася на стол рэстарацыі, у якой адбывалася нарада, і пракрычала, абярнуўшы некалькі бакалаў: «Сумна мне з вами, верхушка творчай інтэлігенцыі. Вы толькі ўмееце, што піць, жэрці ды песні гарлапаніць. Вось далі бог, трэба вас усіх паскрасці ды па цёмных падполках і падстрэшшах распіхаць, каб неяк разнастаіць ваш вольны час, шаноўнае спадарства. Жадайце, каб атрымаць і пашкадаваць, што недакладна сфармулявалі жаданне». Маладая рэжысёрка стала першай ахвярай свайго ж уласнага пажадання, бо была, так бы мовіць, энергетычным цэнтрам творчай кампаніі. І цяпер, седзячы пасярод ляснога масіву са смярджучай... згубіў я рэч. І цяпер, седзячы пасярод ляснога масіву са смярдзючай лямпай пад бокам і прыгожым маладым хлопцам на ложку, Аліна нервавалася і злавалася таму, што не ведала, які фінал будзе ў гэтай гісторыі. Як рэжысёр, яна прывыкла бачыць канчатковы вынік яшчэ да пачатку мерапрыемства. З дадзенай сітуацыі вынікала як мінімум 2 фіналы. Альбо яна застаецца крыху пакамечанай, але жывой, альбо яе вусцішна забіваюць нікому невядомыя сквапныя дзядзечкі.
Аліну многія не любілі за ўпёртасць і просталінейнасць у фінансава-творчых пытаннях. У творчасці яна слухала толькі сваю інтуіцыю, а ў папяровых справах давярала выключна юрысту Міхаілу Барысавічу. Да таго ж, Аліна дужа хутка ўзляцела на алімп на паўжывога беларускага шоу-бізнесу і перабегла тым самым дарожку яго карыфеем, што трымалі цуглі эстрады ў сваіх зморшчаных ад старасці мазолістых далонях. Калі б наша эстрада была канём, яго належала б застрэліць па медыцынскіх паказчыках, бо ён жа стары, кульгавы, пляшывы і глухі. Я таксама ведаю аднога старога, кульгавага, пляшывага і глухога. Окей, сказала Аліна ў адным з інтэрв'ю і ў той жа момант абрасла з усіх бакоў ворагамі і шпіёнамі. Хаця многія меркавалі таксама, як і яна, сказаць гэта ўслых было недаравальным нахабствам. Але Аліна была маладая і мела намер не ездзіць на хворым кані, рызыкуючы загінуць разам з ім, а вырасціць свайго ладнага, здаровага жарэбчыка, які б слухаў выключна яе каманды і быў сімпатычны за нахрапу. Аліна ўмела змагацца за свае мары і намеры. Часцяком яна вяла сябе не па-дзявочы жорстка, але капітан карабля пад назвай «Прадзюсарскі цэнтр» не можа быць мяккім і лагодным. Лагодным, не ведаю тут націск. Але капітан карабля пад назвай «Прадзюсарскі цэнтр» не можа быць мяккім і лагодным, інакш карабель хутка ператворыцца ў інстытут шляхетных мамзеляў. Дзіма заснуў. Аліна раптам успомніла, як пазнаёмілася з ім. Гэта... Так, трэба тут сёрбануць. Лагодным. Добра, дзякуй. Гэта здарылася крыху больш года таму. У тыя слаўныя часы, калі яна магла сабе дазволіць такую раскошу, як аўтастоп-вакацыі з заплечнікам за спінаю і сяброўкамі з абодвух бакоў. Дзяўчына толькі што зволілася з дзяржаўнай працы, якая не прыносіла ні грошай, ні задавальнення і знаходзілася ў пошуках свайго «я». Яно можа чакаць на любым скрыжаванні, але для таго, каб сустрэцца з ім, трэба пачаць шлях. Быў жнівень, Аліна з Ганнай і Каця вярталіся з Украіны. Падарожжа прынесла дзяўчатам нямала прыемных момантаў, але больш за ўсё, канешне, іх уразіў Кіеў. Перш-наперш сяброўкі прайшліся па святых месцах. Ганна зазірнула ў сінагогу, Каця ў Міхайлаўскі манастыр, Аліна на Лысую гару. Праўда, старажытнае паганскае капішча яна так і не адшукала, але хутка забылася пра гэта, бегаючы па майдане басанож ды галёкаючы. «Віват Майдан, сэрца украінскіх рэвалюцый! Які ж ты прыгожы! Так і хочацца арганізаваць стыхійны мітынг, мяне так і цягне. Дзяўчаты, давайте зробім мітынг, невялікі такі мітынжочак, мітынг па-беларуску. Дома нам усё роўна не дазволяць, а тут ніхто не здзівіцца, ва ўкраіне мітынг – гэта лад жыцця». Хей, не трэба, Алінка, пра што ты тут будзеш крычаць? Паспрабавалі тактоўна пераканаць сяброўку яе спадарожніцы. Да якая розніца? Напрыклад, у свеце скарачаецца папуляцыя хахуль. Каго? Я нават загуглю, мне вельмі цікава, што такое хахуля. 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 Млекакормячае сямейства кратовых, атрада землярыйка-падобныя. Хто? І чаму па запросу, па запыту хахуля паказваецца фота нейкай жанчыны? Карцей гэта земляройка, як я зразумеў. Окей, хахуля дык хахуля. Крочым далей. Напрыклад, у свеце скарачаецца папуляцыя хахуль. Гэта дужа маштабная праблема. Уяўляеце сабе, Аліна ускараскалася на каменны парапет каля фонтана. Нашыя дзеці і ўнукі могуць не ўбачыць хахулю і хахулятак. Без хахулі у планеты няма будучыні. А потым, Аліна саскочыла ў цёплую ваду фонтана, потым з-за павароту вынырнуць амерыканскія рэпарцёры. А яны ёсць усюды, дзе адбываюцца мітынгі, сфотаграфуюць нас, і вось можа ва ўсіх часопісах і газетах пад загалоўкам «Што вы чулі пра хахуль?» альбо «Хахляча-хахулячая рэвалюцыя». Хахляча-хахулячая рэвалюцыя.
Табе нельга ісці ў палітыку, ты пачнеш трэцюю сусветную вайну і будзеш змагацца на баку хахуль. Зайшлася рогатам Ганна, а Каця пачырванела ад сораму і зрабіла выгляд, што не ведае Аліну. Яна і праўда ведала Аліну даволі мала, бо тая была сяброўкай Ганны і ўжо не адзін раз пашкадавала, што згадзілася прыняць удзел у гэтым экстрэмальным падарожжы. А я не збіраюся ў палітыку. Уся палітыка па сутнасці сваёй гэта спрэчкі аб праблемах перыферыйных хахуль, якім усё роўна, што пра іх гавораць сталічныя хахулі. На перыферыі жывуць як жылі і будуць жыць далей, нават калі сталіцу з усім кіраўніцтвам паглыне тарнада. А сталічныя хахулі, чым больш гавораць пра перыферыйных, тым хутчэй даходзіць да высновы, што без грошай, якія прыходзяць з перыферыі, яны проста пустое месца. Не глыбока. І прыдумляюць вайну альбо рэвалюцыю, каб перамагчы і пераканаць перыферыйных хахуль, што ўвесь час тыя свае грошы аддавалі не проста ў чыесьці кішэні, а на карысць радзімы. Вось і ўся палітыка. Схема адна, змяніць яе нельга, а жыць па ёй сорамна. Я лепш дапамагу хахулям такім чынам, што не буду перашкаджаць ім жыць і распаўсюджвацца, заявіла Каця. А я не скажу сталічным хахулям, што недзе ёсць перыферыйныя, каб тыя не напрыдумлялі новых падаткаў, сказала Ганна. Дзяўчаткі хутка адцягнулі ўвагу Аліны ад праблемы абезхахульвання планеты вельмі простым, але заўсёды эфектыўным чынам. Аліна, ты толькі паглядзі, колькі мужчын вакол цябе, падміргнула Ганна. О, правда, я гэта не заўважыла. З гэтымі рэвалюцыямі і у імя ідэі ніколі не бачыш, што адбываецца ў цябе пад носам. Пікап, прапаную пікап. Можа, ўсё ж такі мітынг? Перапытала Ганна і прыжмурылася. Не, пікап самае то. О, а давайте ўчынім міжсабойнае спаборніцтва. Хто адвязе на радзіму больш нумароў тэлефону украінскіх мужчын? У каго будзе менш, з таго шампанскае. З гэтымі словамі Аліна выцягнула з заплечніка абсалютна новы нататнік, набыты ў кнігарні на Крашчаціку. Аліна вельмі любіла прымаць удзел у спаборніцтвах і ператварала нават звычайныя сяброўскія сустрэчы ў чэмпіянаты па красамоўстве, пражэрлівасці, выпівошнасці ды іншых смяротных грахах. Чытаць яшчэ і чытаць. Да перарыву. Аднаго нататніка для імправізаванай тэлефаніяды Аліне не хапіла, але другі яна набываць не стала. І без таго апынуўшыся абсалютнай рэкардсменкай па дысцыплінах хуткасць знаёмства, бессаромнасць, флірт і шантаж. Падчас пікапу Аліне не было роўных. Галоўнае своечасова саскочыць, каб кансумацыя не абярнулася прастытуцыяй. Павучала Аліна сябровак, што не мелі ад жаху, калі назіралі, як Аліна спакойна падыходзіць да незнаёмых мужчын і заводзіць размовы на абстрактныя тэмы. Праз некалькі хвілін Аліна клікала дзяўчат. Мужчыны былі гатовыя частаваць пітвом і ежай. О, бабы. Ты сапраўдны шчасліўчык, збягаеш ад непаспешнай расплаты толькі цудам, гаварылі дзяўчаты, пакідаючы бар як поле бою, з дрыжынкамі ў нагах. Трэба адчуваць момант, смяялася Аліна. Нашто вам патрэбна інтуіцыя? А ў выпадку з мужчынамі можна нават і без інтуіцыі абысціся. У іх жа ўсё на твары напісана велізарнымі літарамі. Прачытала, апрацавала, перавярнула сябе на карысць, сышла з тэлефончыкам і адрасочкам. І ніколі не адмаўляйце мужчынам у іх жаданні зрабіць вам прыемнай, калі не хочаце іх прынізіць. А яшчэ не трэба даваць абяцанняў, якія вы не зможаце выканаць. Каця, якая амаль што моўчкі назірала за Алінінымі выкрутасамі і не ўзяла ніводнага нумара тэлефона ні ў аднаго мужчыны, нарэшце не вытрымала. Дзяўчаты, можа хопіць, паехалі дадому. Аліна закрыла распухлы ад запісаў нататнік, уздыхнула і згадзілася. Сапраўды, самы час, а то наша тэлефаніяда хутка перарасце ў перапіс насельніцтва ўкраіны. Едзем аўтастопам. Цягніком! У адзін голас выдыхнулі Ганна і Каця, якія дужа стаміліся ад адчування небяспекі. Аліна нікога не баялася, бо лічыла, што ў свеце няма дрэнных людзей, ёсць тыя, да якіх складана знайсці правільны падыход. Складана, але магчыма. Кампраміс быў знойдзены. Да Чарнігава аўтастопам, а праз мяжу цягніком, бо так больш зручна.
Так, колькі тут у нас цягнецца? Не бачу. Бачу, 35 хвілін. Так, яшчэ староночку, напэўна, буду скончваць. Дзяўчаты падцягнулі рамяні на заплечніках, накіраваліся на трасу Кіеў-Чарнігаў і сустрэліся там са стоперам Ромам, які па супадзенні таксама ехаў у Беларусі. І, зусім містыка, тым жа метадам, што і дзяўчаты да Чарнігава, стопам, а потым на дызелі. Аліна пільна прыглядзелася да хлопца і раптам кінулася да яго на шыю. «Ромка, Рамонак, як даўно я цябе не бачыла, з часоў піянерскага лагера, як ты вырас, не пазнаць. А ты, як твой прадзюсарскі цэнтр? Яшчэ не арганізавала? Бачыш, ты ўсё памятаеш. Не, яшчэ не арганізавала, але я на правільным шляху». Ехалі Рома і дзяўчаты ў розных вагонах, а калі зноў сустрэліся, як выйшлі з цягніка ў Гомелі, то Рома быў не адзін. Як толькі пасажыры дызеля, схапіўшы клункі, у якіх перавозілі праз мяжу тавары з чарнігаўскага кірмашу для продажу на кірмашах Гомеля па няпраўдана высокіх цэнах растварыліся ў начной цемры, на пероне засталіся, апроч дзяўчат, яшчэ дзве постаці. Рома прадставіў сваім новым знаёмым Діму, загарэлага чорнавалосага хлопца з чубком набок, як носіць Эма. Праўда, для Эма Діма быў дужа вясёлым. Выглядаў ён вельмі пакамечаным, Аліна зморшчыла нос. Діма заўважыў гэта і сказаў у сваё апраўданне: «Трэція суткі на трасе, пыл, сонца, дадому еду». «Вы самі з Гомеля?» – спыталася Ганна. «Не», – адказаў Рома, «я магілёвец, а Діма з Дружнага, гэта пад Мінскам». «А дзе начаваць будзеце?» – захвалявалася Каця. Лёсы бяздомных і безабаронных асобін заўсёды хвалявалі яе куды больш, чым лёсы таленавітых і здатных. Яна ахвотна раздавала грошы бамжам і ніколі не ахвяравала ніводнага рубля вулічным музыкам. У парку, на лаўцы. Ці нам упершыню, перазірнуліся хлопцы. «Ай-яй, Ганна, трэба нешта рабіць», – захвалявалася Каця ў 2 разы мацней. «Што я магу прапанаваць?» – задумалася Ганна. Мы можам разам пайсці ў парк румянцавых паскевічаў і выбраць вам самыя утульныя лаўкі». Аліне Діма не прыйшоўся даспадобы. У яго быў вельмі прыгожы твар. Прыгожы той пекнасцю з часопісаў, калі у залежнасці ад полу твар гэты можа належаць і дзяўчыне, і хлопцу. І адразу не разбярэш, хто перад табой на вокладцы. Аліна не любіла прыгожых мужчын, таму што вельмі часта сутыкалася з тым, што мужчыны карысталіся сваім прывабным выглядам дзеля дасягнення ўласных мэт. Аліна лічыла такое светаўспрыманне выключна жаночай прэрагатывай. Больш за тое, у ёй гаварыла зайздрасць. Хоць Аліна была і не дурніцай, але знешнасць яна мела дужа звычайную. Яе сябар Мікіта неяк адзначыў, назіраючы, як Аліна прасуе кашулю: «Калі б ты была яшчэ і прыгожая, за цябе мужчыны б вешаліся». Само сабой, Аліна па-сяброўску адлупцавала Мікіту, дзякаваць Богу, што не гарачым прасам, а гэтае ягонае выказванне запомніла назаўсёды. Папа ўсё памятаюць. Таму яна ішла ў парк натапыраная, як вожык, і ўсёй паверхняй цела чакала, калі пыльны прыгажун Діма пачне зачароўваць яе, такую неабаяльную, але псіхалагічна падкаваную. Пасля 3-го літра піва, распітага пасярод нацыяналізаванай раскошы былога маёнтка румянцавых і паскевічаў, высветлілася, што Діма за 19 гадоў свайго жыцця так і не навучыўся прамяняць прыродныя дадзеныя на практыцы. Плюсік у чат, хто я таксама не ўмею. Аліна так гэтаму здзівілася, што выцягнула з заплечніка пульхны нататнік з тэлефонамі украінскіх мужчын і сунула яго Діму ў рукі разам з асадкай. «Пішы!» «Што пісаць?» – не зразумеў той. «Адрасы і тэлефоны, па якіх цябе можна знайсці. Ты хорошы хлопец, губляць сувязі з такім знаёмцам недаравальна. Пішы!» – выбухнула тырадай Аліна. «А што я табе патрэбны?» – паспрабаваў адмовіцца Діма. «Пакуль што не ведаю», – паціснула плячамі дзяўчына. «Потым прыдумаю». Діма ацаніў Алініну прамату і аддзячыў ёй, надрапаўшы ў паўзмроку свой мэйл і тэлефонны нумар на апошняй старонцы нататніка. Аліна адразу ж набрала той нумар, што напісаў Діма, і ў хлопцы ў кішэні зазвінеў мабільнік. Аліна адцягнула Ганну ў бок пад гістарычны клён, якіх у парку было поўна, прыціснула да дрэва і прашаптала: «Зараз будзе АСМР».
Ну что могу сказать, хлопцы хорошие, не алкоголики, не наркоманы, вены чистые, думки светлые, кажуть не манють, навряд ці будуць нешта красці, а калі іх прыкарміць, то вясёлая ноч нам забяспечана. Думаю, можна запрасіць іх да цябе ў госці, каб не калелі на лаўках і Каця лішні раз не пакутавала са сваім нетоймаваным сумленнем. Ганна паглядзела на хлопцаў, на яўна паніклую Кацю, на ўзрушаную Аліну і гучна абвясціла: ёсць ідэя, нам усім паехаць да мяне. У кватэры 2 пакоі, значыць, адзін для дзяўчатак, а другі для хлопчыкаў. Хто супраць? Ніхто не быў супраць, толькі Дзіма сказаў: ёсць умова. Калі мы з Ромам скінем абутак, вы зробіце выгляд, што нічога не адчулі, добра? Я 3 сутак кеда не расшнуроўваў. Ой. Я думаю, на сёння хопіць. Бо мне уже нават глотка крышку паліць. А мы пакуль нават і палову не асілілі. Дарэчы, ёсць нават і працяг гэтай гісторыі, 19 старон, амаль 19 сторонак пакуль што. Дзякуй, хто далучыўся, Сюріта, Марпусік, Рэйні. Усім дзякуй, усе свабодны. Да наступных сустрэч, хлопчыкі, дзяўчынкі.